І третє, що ось так само, якби мені подається, ну, можна казати про ніякі зміни культурні. Ну, можна казати ще якби про культуру письма, що опроч якби кириліці з'являється латинський алфавіт, з'являється якби як мінімум одна, а то дві і три мови якби у вожитку. Тобто, якби опроч гэта, якби там старославянський і литовський, невідомо, як я нагучала, до речі, гэта литовська мова, бо так само, що всі гэта, якби міндаугуси, там, вітаутуси, гэта все форми 19 століття. Тому як їх ніде нема у літописах, ні у європейських, ні у славянських, ніде такі форми якби не згадуються. Згадуються короткі форми, якби вітаут, міндауг, так що якби ось до двох цих якби формул комунікативних, да, коли розглядати мову як комунікативну форму. Старославянська письмова, литовська розмовна, невідомо як вона гучала, і ніяка славянська, коли така якби мала місце, то додається ще латинь, яка з'являється якби, ну, комунікативною мовою всієї Європи. Ведучи латинь, вже можна якби їхати і, як говориться, отримувати працівну візу там, чи-небудь в Західній Європі. Німецька мова так само за сусідство з крижаками. Як відомо, там ось ці вітовці, Ягайло, він виховувався, вітовць, здається, виховувався німецьким рицарем полонним. І ведав німецьку мову вельми добре розмовно. Плюс польська мова, що якби, ну, так само думаю, що якби розниця, якби по погучанні, якби у ті часи, якби не була так моцна, не такою моцна, як зараз. Так що якби ось гэта якби шматмовна і шмат графічна письмова культура. Плюс ще габрейська, плюс ще татарська. В принципі, і татари, і габреї з'являються якби одночасово. Про габрею нам тут повиписував собі, це так само цікаво. І габреї, і татари якби заселяються при Вітовці у Велике князство Литовське. Габри, якби цікаво, я думаю, що якби буде, якби, ну, в принципі, що більш буде інформації про, ось, про історію габрейства на Білорусі чи якби, Великим князством Литовським. Якби, на жаль, ні. Але все ж таки, якби модель цієї культурної автономії і ізоляції, вона не дозволяла інтегруватися, якби, з одного боку, у супольність цього великого князства Литовського. З другого боку, що не видавала продукти культурного. У тим сенсі, що якби культурним продуктом було думання весь час якби в рамках одного тексту, одної книги. Тому якби, ну, є постаті такі, як Гаон Віленський, там апошній такий класичний талмудіст і знавця, але це якби значно пізніше, це там 18 століття. А перше, але якби цікаво те, що у габрейській мові, ну, перше, якби і у габрейських мовах, та якби є якби ідиш, є іврит класичний, є ідиш сучасний, є іврит сучасний. І Литва якби, ну, і на ідиш, на івриті вона називається якби Лита або Литех. Литех це якби старий ідиш. Літа – це сучасний іурит. Вільна так само якби мінялася якби назва. Вільна – це старий ідиш, вільно. Вільні – ідиш сучасний, вільна – це іурит сучасний. Гародня ще більш тут мінялася, тут якби вельми шмат. Но цікаво, що якби ось у габрейській традиції, гэта габреїв-літваков, тобто виходців з Великого князства Литовського, у їх поняток Литва супадає з межами ВКЛ часов Гедеміна. Тобто дагэтуль у габрейской культуры якбы літвацкай Литва гэта якбы не Литовская республіка, а гэта межы часоў Гедеміна. І гэта мне от падаецца якбы важным і цікавым. Ну і далей тут я просто павыпісваў сабе, што ну, думкі якбы там даследчыка, які гэта ўсё даследуе. Ну гэта у Вільні якбы інстытут. Яны створили некий институт там гэтых национальных меньшинств, у тым ліку ёсць габрейский институт, які вывучае гісторыю гэтага габрейства літоўскага. І он якби такі робіць выснову, што недзяржаўная культура, бо габрейская культура не дзяржаўная, якби она не мела якби свайго дзяржаўнага ўтварэння і ніколі не імкнулася на тэрыторыі якби
на гэтых тэрыторыях такую тварень не мець. Недзяржаўныя культуры маюць больш трывалы геаграфічны прасторавы канцэпт, чым культуры дзяржаўныя. У дзяржавы як бы адабралі там кавалак, пра 100 гадоў як бы яна ўжо як бы не ўспрымае гэта як бы сваю тэрыторыю. А як бы так званая як бы там памяць, як бы там народная, да, альбо як бы вось недзяржаўная культура, якая ў іншых катэгорыях, то яна ўтрымлівае вось гэтую як бы вялікае княства літоўскае дагэтуль у разуменні габрэйскай Літвы. Так званы як бы літвіш. Літвіш гэта як бы ідзіш, які мы як бы гаварылі габрэй вялікага княства літоўскага, як сцвярджае вось гэты даследчык, што гэты літвіш ён аднолькавы і ў Коўні, і ў там як бы на ўсход ад Смаленска, дзе там што ў нас там гэтыя любавічскія хасіды там. Вось да любавічаў гэта адна і тая ж мова, што як бы мова вось агромнай тэрыторыі, яна як бы ці гэты дыялект ён аднолькавы. Ну і далей як бы тут проста гістарычныя гэтыя самыя, што як бы пачынаецца фактычна, хаця ёсць як бы артэфакт габрэйскай мацэва, датаваны 1171 годам, к 12-е стагоддзе. І гэта яна апісаная, яна была ў эйдышках. Эйдышкі гэта як бы каля самой беларускай мяжы, вось там дзе суботнікі. Вось на па той бок мяжы гэтай эйдышкі, вось у эйдышках як бы на габрэйскіх могілках была знойдзена мацэва 1171 года, яна была апісана перад вайной, ну пазней яна знікла. Але як бы ну вось першы як бы дакументальна гэта граматы Вітаўта для габрэяў, трокаў і берасця. Гэта першы дакумент 1388 год, дзе ён дае ім прывілеі. І для гародні праз год 1389. Гэта першыя як бы тры дакументы, якія, ну, юрыдычна як бы фіксуюць знаходжанне габрэяў у ВКЛ і адразу ствараюць ім прывілеі, бо гэта так і называецца прывілеі. І прынцып гэтых прывілеяў гэта прынцып пазітыўнай дыскрымінацыі, так званы, які зараз вось в Еўропе там усіляк папулярызуецца. Ну, альбо, прасцей кажучы, як бы дадатковая абарона. То бок габрэі надзяляліся большымі правамі ў некаторых выпадках, чым хрысціяне, як бы карэнныя жыхары вялікага княства літоўскага. Ну і ён робіць як бы такую як бы выснову, ці як бы такое тлумачэнне, што гэта звязана з што паганства дазваляла, што паганства якраз як бы псіхалогія, філасофія паганства і светапогляд паганскі, ён рабіў людзей больш цярпімымі, больш талерантнымі. Бо якраз як бы вот маладыя рэлігіі і іслам там і хрысціянства як бы першыя свае гэтыя першыя стагоддзя фармавання, калі гэта можна назваць маладой рэлігіяй, то гэта як бы ну прынцыповая неталерантнасць. Это прынцыповае як бы непрыманне як бы іншаму пункту гледжання. А тут як бы ну вот это вот і паганства плюс ну вот мне здаецца, што нават больш відаць, чым паганства, бо невядома, ці паганства як бы тым разважае ў катэгорыях маральных. І ўвогуле ці маральныя катэгорыі там як бы ну ты часы як бы існавалі. Там відаць як бы катэгорыі парадка, справядлівасці, можа быць. Но мне здаецца, яшчэ больш важным гэта вось гэта як бы шматразовыя як бы пераходы з адной рэлігіі ў другую. І гэта не толькі тычыцца гэтых першых князёў літоўскіх, гэта тычыцца пазней прыняцця рэфарматарства, калі як бы ну вельмі знакавыя персоны, што называецца, што зараз як бы медыяперсоны пераходзілі як бы рэфарматарства, актыўна яго падтрымлівалі, а пазней як бы з лёгкасцю неабычайнай пераходзілі назад у каталіцызм. Вось гэта стаўленне да рэлігіі як да ну як да пэўнага стыля, ці там да трэнда, ці там да нейкай як бы палітычнай як бы мэтазгоднасці. Вось гэта мне здаецца нават больш важна. І з гэтага вынікае тое, што як бы таксама тэма як бы не тычыцца, гэта тое, што спроба упарадкаваць жыццё ў краіне тут і цяпер як бы не на тым свеце, як бы не працаваць як бы ўсё жыццё як бы на тое, каб пазней патрапіць як бы у рай.
А это як бы, вельми важно для европейской культуры раннего средневечия. Як бы, в принципе, все жизнь у человека, и оно отбывается в якости як бы, задела для того, что отбудется после смерти. Тобо, куда он потрапить, як бы, у рай или у пекла. И это як бы, чекание як бы, и як бы, оценка своих власных деяний як бы, с этого пункта гледжання. То у Великом князстве, как бы, ну, ось, как бы, это статус Великого князства Литовского, это как бы спроба упорядковать, як мага больш справедливо, да хотя б просто упорядковать, хоть неяк, да, тут еще как бы неким чином как бы справедливо упорядковать, как бы, життё земное. И что еще, как бы, ну, вот апошняя, как бы, адукация там. Ясно, что как бы, там, с Миндовгом, с этим, с хростом Миндовга, как бы, ну, никакой эдукации там додатковой как бы, не заявилось. Но после Миндовга были наступные гэты князи, их там несколько было перед Ягайлом и Витовтом. И они так само примали хрост по несколько разу, и приходили гэты миссионеры. Ну, в принципе, сказать про некую вот эту культурную экспансию, вот им лику, как бы, адукацию, ну, видать, как бы, ну, можно только от Ягайла и от Витовта. С Ягайлом, как бы, в огуле, как бы, вот, как бы, ситуация, что Ягайло, как бы, ну, поганец, князь поганской краины, а пошний поганец в Европе, вся Европа уже давно приняла христианство, и он, как бы, женится на этой Ядвизе, якой 12 годов, яны чекали, калі яна падрасце до 12, каб можна было выдаць замуж за Ягайла. А Ядвіга гэта, як бы, ну, па-першае, яна дочка венгерскага караля, які робіцца пазней польскім каралём пасля смерці Казіміра Вялікага. Яна паходзіць з роду гэтых князёў анжуйскіх, французскага. Яна, як бы, свае 12 гадоў, яна ўжо, як бы, такая вельмі выхаваная і культурная, асвечаная, як бы, асоба. Яна ведала 4 мовы. Гэта вядома, як бы, факт. Яна ведала латынь, венгерскую, польскую. І чацвёрта, відаць, французская, паколькі з гэтых анжуев. І тут, як бы, такі гэты Ягайла. И я думаю, что вот, ну, Ядвіга сыграла такую важную роль. Адразу после веселья яны, як вядома, приезжаюць у Вільню, и там отбывается вот гэты урачысты хрост Литвы, официально уже, канчатковы, калі это хрестили, як бы, Литву. Сама пишется, як бы, что кожный, кто прымаў хрост, ему давалися, як бы, подарунки досыць каштовные, там, свитки, напрыклад, і што некаторыя як бы паганцы па некалькі разоў прымалі хрост. Пры гэтым як бы, ну, доўгі час гэты як бы паганскія святыні таксама ў Вільні захоўваліся, як бы. А Вільня гэта ж цэлы як бы комплекс паганскі, там і Святы Гай, дзе стаіць зараз гэта базыльянская царква, і дзе былі гэтыя беларуская гімназія і дзе сядзелі як бы філаматы, філарэты под следствием базилианских мурах. И гора Цмока, вось, гора этого Крывы-Крывейты и так далее. Там целый комплекс, шмат всего. И это как бы функционировало навод после принятия христианства. И эта Ядвіга, так само вядома, да, что как бы Ядвіга опековалась, приклала намага. Первое, что она зробила, вось, до речи, первое, что она зробила, и она, вось, я этого не ведал, например. У якім як бы 1386 год хрост, у 1397 годзе, это праз 10 гадоў, яна заснавала за ўласныя грошы, заснавала ў пражскім універсітэце, які на той час уже як бы функцыянаваў, спецыяльны калегіум для выхадцаў з Вялікага княства Літоўскага. Апроч гэтага яна узнавіла гэты Ягеллонскі універсітэт, які стварыў яшчэ папярэдні манарх, зараз я скажу, як яго, Казімір III Вялікі. Ён заснаваў гэты Ягеллонскі універсітэт у 1364 годзе, як бы. Но з ягонай смерці ён заняпаў, і Ядвіга, жонка Ягайла, гэты універсітэт як бы аднавіла. И у тастаменце все свои гроши, все свою маёмасць она передала этому Краковскому университету. И таким чином ён атрымал как бы, могутную финансовую поддержку.
Ну і ввогалі, якби, да, і потім тим самим займався вже Ягайло. Що, якби, ну тут так само досить дивно, що Ягайло, ну ніяк, якби, з таким цим меценатом адукації, якби, ну ніяк не в'яжеться, якби, не асоціюється. Ну, видать, все ж таки, якби, ось це, якби, там, 12-годова Ядвіга, вона все ж таки повпливала ніяким чином у добрий бок на цього самого, на поганця Ягайло.